Доброго ранку! Усім салют! Рада вітати вас у нашым добраранку! Сьогодні, як і завсёды, ми падрыхтавалі для вас шмат цікавого і корисного. Кася, ти вирішила зайнятися вивченням динозаврів? Менавіта так. А чому ні? Лесик увесь час нешта вивчає, їздить на конференції. І я так само хочу. Вивчення минулого справа вельми цікава. Кася, а з чого ти почала? Поспіла запомнити хоча б імені динозаврів? Не усі, але многие вивчила. Диплодока з брахіозавром не переплитаю. Ніколи б не подумав, що ти станеш диноведом, Кася. О, я так и думала, что вы сомневаетесь в моих здольностях. Але я вам докажу, что могу блеснуть своим талентом и в навуце. Кася, супокойся. Ми віримо, що ти вельми таленавітая. Просто ведаем, что тебе заўсёды больш цікавілі мода, танцы і прагулкі з сяброўкамі. У мяне з'явілася схільнасць да навукі. Вось вы, напрыклад, ведалі, што дыплодока можна адрозніць ад іншых дыназаўраў па хвасце. Ды ну, розкажи, калі ласка, падрабязней. О, слухайте уважліва. Дыплодок – самы вывучаны від дыназаўраў. Дакладна вядома, што ён быў вельмі вялізным, даўжынёй 27 метраў, а вагой 35 тонн. Ого! З чим можна порівняти його паміри? Один африканський слон важить прикладно 5 тонн. Значить, один диплодок меў вагу... Прикладно, як 7 слонов. Диплодок быў сапраўдным гігантам. Але пры гэтым дыназаўр гара мог даволі хутка бегаць. А яшчэ ад іншых суродзічаў ён вылучаўся вельмі доўгім хвастом, у 2 разы даўжэйшым, чым у іншых. А ты ведаеш, Кася, навошта дыплодоку быў такі вялізны хвост? Яго ж трэба было яшчэ навучыцца насіць. Лесь, ты думаў, я не вывучыла ўсё пра гэты хвост? Спачатку так і падумаў. Але цяпер разумею, што ты сур'ёзна паглыбілася ў дыназаўрыю. Доўгі хвост выконваў 2 важныя ролі. Па-першае, ён быў зброяй, па-другое, процівагай. Гэта як? Растлумач, калі ласка. Дыплодок быў вялізным і з даволі доўгай шыяй. Вось утрымаць такую шыю і не перакуліцца ад цяжару яму дапамагаў хвост. Сапраўды, добра прыдумана. Дыплодок цудоўна балансаваў, высока трымаў галаву і хвост. Кася, самы час табе адпраўляцца на канферэнцыю зайчанят-разумнікаў. О, гэта я паспею зрабіць. А вось што трэба зрабіць зараз жа? Дык гэта паглядзець мультфільм. Уключаю. Хлопчыкі, пакуль ішоў мульцік, я ўвесь час разважала пра дыназаўраў. І, напэўна, вельмі перажывала, што ў цябе няма магчымасці пакатацца на іх верхам. О, Потап, ты умееш чытаць думкі. Тут і чытаць нічога не трэба. Усё было зразумела па тваім тварыку. Так, Вось яно што. Потап, я сапраўды хацела праехацца рысцю галопам на спіне вялікага дыназаўра і палюбавацца наваколлем. Цікава, а якія б кветкі падчас гэтай прагулкі ты змагла ўбачыць? Кася, табе, як вялікай знаўцы дыназаўраў, задалі пытанне. А знаўца Кася з лёгкасцю адкажа на любое пытанне. Расліну, якая была на зямлі ў далёкім-далёкім мінулым, можна сустрэць і ў нашы дні. Няўжо? І што гэта за расліна? Ха-ха! Расказваю! Араукарыя – вечназялёная расліна, якую зараз можна сустрэць на аўстралійскім кантыненце, а таксама на некаторых астравах у Ціхім акіяне. Вечна зялёная быццам нашы сосны ды елкі? Менавіта так. Гэтае дрэва вырастае вельмі высокім. Давайте параўнаем яго вышыню з будынкам. Калі ласка, уявіце сабе дом, у якім 33 паверхі. Прыкладна такім вырастае і гэтае дрэва. Ого, і менавіта сярод такіх высокіх дрэў з іголкамі прагульваліся дыназаўры? Так, прычым, што дзіўна, амаль па ўсёй планеце араукарыя знікла разам з дыназаўрамі. Засталіся толькі некаторыя мясціны, дзе расліна да гэтай пары цудоўна сябе адчувае. А чаму так адбылося? Учоныя пакуль не знайшлі адказу на гэтае пытанне. Кася, але ты можаш дапамагчы вучоным. І я ўпэўнены, што ў цябе ўсё атрымаецца. Дзякуй! А вы ведаеце, што
Звичайної трави, по якій ми зараз любимо прогулятися босонож, у часи динозаврів не було. Такое тяжко уявить. Замість трави у час динозаврів були тільки папоротники. Які і зараз ростуть на нашій землі, так? Один у один. Почекайте. У купальскую ночь многие шукаюць папараць кветку. Значыць, і динозавры маглі адшукаць гэтыя чароўныя кветкі. Ой, а вось пра гэта я пакуль не ведаю. Я ж толькі пачынаю займацца навукай. Лесь, можа, ты пра гэта што-небудзь ведаеш? Якраз ведаю. Одно читал. Дык вось, у часы динозавров были кветки, але толькі аднаго віду. Яны нагадвалі нашу сучасную магнолію. Ой, магнолії пригожа пахнуть. Іх водар уваходить у склад самой цудоўнай парфумы. Значыць, і динозаврам падабаліся прыгожыя пахі. Магчыма, яны таксама шукалі чароўныя кветкі. Толькі вось ці маглі загадаць сваё запаветнае жаданне, калі знаходзілі такую кветку. А вось пра гэта ў энцыклапедыях не напісана. О, давайте пошукаем адказ на пытанне разам. Толькі не зараз, таму што надышоў час глядзець мультфільм. Хлопчики, запрашаю сёння пасля заняткаў адправіцца разам пакатацца на велосипедах. Я згодны. Надвор'е спрыяе велапрагулкам. І я таксама змагу да вас далучыцца адразу ж пасля музычнай школы. О, цудоўна! Усе мои одноклассники будуць гуляць. Я тады і сваіх сяброў запрашу. Дазваляеце? Вядома, можам разам пакатацца. Будзе весело. Ой, а я зараз успомнила, як мы с тобой, Лесик, летась былі ў лясным падарожжы і пазнаёміліся з даволі вялікай кампаніяй. Што гэта была за кампанія? Мяне пазнаёміце? І цябе, і ўсіх нашых гледачоў таксама. Мы з задавальненнем пакажам невялічкі фільм пра наша цудоўнае падарожжа. Сонечным ранкам высакародныя алені выйшлі на прагулку. Самыя маленькія аленяняты ні на крок не адыходзяцца ад сваіх матуль. А вось тыя, хто трошкі падрос, адпрасіліся ў бацькоў, каб пагуляць самастойна. Дарослыя ім дазволілі, але ўсё роўна ні на момант не губляюць дзяцей з віду. Тата алень па традыцыі пачынае свой ранак з фізкультуры. Падымае рагамі штангу. Ой, дакладней дрэва. Матулі алені у гэты час сочаць, каб іх дзеткі добра перакусілі сакавітай травой. А вось тата алень пачаў сілкавацца толькі пасля таго, як скончыў зарадку. Высакародныя алені сапраўднае ўпрыгажэнне нашых лясоў. Трэба адзначыць, што і мясціны для прагулак яны выбіраюць таксама вельмі прыгожыя. Іх вабіць мясцовасць са шматлікімі прагалінамі і вадаёмамі. Здаецца, што яны спецыяльна выбіраюць самыя лепшыя фотазоны і пазіруюць фатографам. Дарослы алень мае вагу да 300 кілаграмаў. Вядома, дастаткова важыць іх выразныя рогі. Дарэчы, якімі лясныя прыгажуны вельмі ганарацца. Але як толькі пачынаецца вясна, свае прыгожыя рогі высакародныя алені губляюць. Алені, траваедныя жывёлы, трымаюцца вялікай чарадой. Бывае, што побач знаходзіцца да 20 асобін. Восенню алені запрашаюць на спартыўны паядынак. Самцы спаборнічаюць за званне самага моцнага. Удзельнікі трымаюцца да апошняга, не шкадуючы сваіх рагоў. А вось маленькія аленяняты рагоў не маюць і таму не ўдзельнічаюць у паядынках. Весела бегаюць па палянцы ці гуляюць у хованкі. Вы заўважылі, што ў аленянятак ёсць маленькія плямкі на спінках і баках? Ведаеце, навошта яны? Гэта маскіроўка. Плямкі на поўсці імітуюць сонечныя блікі ці нават кветкі на кшталт дзьмухаўцоў. Аленяня адпачывае ў траве, а драпежнік лічыць, што там нікога няма. Яму бачны толькі трава і кветкі. Але нас з Лесікам сям'я аленяў не спужалася. І з вялікай ахвотай усе выйшлі да нас знаёміцца. Дзякуй за цікавае знаёмства. А зараз
клас! Надышоў час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Сябры, далучайцеся. Надышоў час развітвацца. Цудоўнага ўсім дня і цікавых адкрыццяў. А зараз давайте дамовимся про нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Мы сустракаемся, як заўсёды, зранку. У нашым добраранку! Не